Сярэдняя школа нумар 1 імя героя Советского Союза Пятра Аукцыёнка гарадскога пасёлка Шуміліна адзначае 100-гадовы юбілей. Больш за 20 гадоў таму тут адкрыўся музей гісторыі школы. Чорна-белыя і каляровыя фотаздымкі, падручнікі і нават партфель дырэктара. Зараз экспазіцыя аб'ядноўвае больш за 1000 прадметаў. Адзін з самых каштоўных экспанатаў – зборнік лістоў ад выпускнікоў. Нашы карэспандэнты далучыліся да віншаванняў. Расказваць пра складанае зразумелай мовай менавіта гэтага правіла Ніна Лузгіна прытрымліваецца з першых дзён работы ў школе. Працоўны стаж без малога 40 гадоў. І педагогі, і школьнікі называюць настаўніка матэматыкі сапраўдным прафесіяналам сваёй справы, для якога няма нерашаемых задач. Адказнасць і працавітасць прывівае і сваім вучням. Я люблю математику, люблю задачи очень трудные. Вообще люблю все то, что я делаю. Поддерживаю тесную связь со своими учениками. Мы встречаемся, мы переписываемся, перезваниваемся. Матэматыка у ліку любімых прадметаў і ў дзесяцікласніцы Карыны Лінкевіч з лёгкасцю спраўляецца і са складанымі задачамі па хіміі. З выбарам прафесіі школьніца ўжо даўно вызначылася. Марыць стаць урачом. Дарэчы, многія выпускнікі першай шумілінскай школы выбіраюць менавіта медыцынскія ВНУ. Школьнікі не сумняваюцца, полюбіць біялогію і хімію просто, и у гэтым заслуга наставников. Постепенно занимаешься, понимаешь, это втягивается, это очень нравится. Сейчас буду готовиться к республиканскому этапу Олимпиады по биологии. Получили кабинет химии, полностью оснащенный мебелью и оборудованием. Такой же кабинет мы получили и для физики. Осваиваем все самые лучшие новинки в образовании. У першай школе гарадскога пасёлка Шуміліна вучыцца больш за 700 дзяцей, і кожны з вучняў, пацвярджаюць настаўнікі, ведае гісторыю свайго рэгіёну на выдатна. Даследчай рабоце самая трапяткая ўвага. Ёсць у іх і свой музей. Экскурсіі ў ім заўсёды пачынаюцца ад партрэта Пятра Аукцыёнка. Імя героя Савецкага Саюза школа носіць больш за паўстагоддзя. Вучні беражліва захоўваюць памяць пра героя. Я рассказываю о Петре Аукцыёнке с чувством гордости, потому что это был наш земляк. Мне очень нравится проводить экскурсии, мне интересно наблюдать за детьми, которые приходят. Гэта пропіс з экспазіцыі равесніца самой школы, побач партфель дырэктара, чарнільніца, буквары. Лісты з гэтага зборніка ў розныя гады прысылалі выпускнікі. Павіншаваць школу з юбілеем і падзякаваць настаўнікам кожны мог асабіста. Заканчиваешь школу, и ты имеешь все. Только надо дальше правильно определиться. Значит, учиться, работать, значит, серьезно, качественно работать, приносить пользу. Надо создавать нормальную семью, вместе с семьей. Дальше, значит, продолжать этот жизненный путь. Хутчэй за ўсё, гэтыя кадры з урачыстай цырымоніі таксама стануць часткай экспазіцыі музея гісторыі школы. Але галоўнае, кажуць настаўнікі і выпускнікі, каб памяць была ў сэрцы. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкий. Навіны Шуміліна.